Першы абласны турзлёт вогнішча сяброўства сярод інвалідаў з парушэннем слыху адбыўся ў Чачэвічах Быхаўскага района. У ім бралі ўдзел 3 каманды з Магілёва, Бабруйска і Мінска. Турзлёт вогнішча сяброўства – гэта актыўны адпачынак людзей з інваліднасцю, іх падтрымка і прыцягненне да ўдзелу ў грамадскім жыцці. Турыстычны злёт вогнішча сяброўства праходзіў на тэрыторыі Чачэвіцкай базы адпачынку Магілёўскага металургічнага заводу. Удзельнікаў каля паўсотні чалавек. Усе рады сабрацца разам і зносіцца. Галоўная частка спартыўная, тым болей, што турзлёт прымеркавалі да другіх гульняў краін СНД. В первую очередь это привлечение наших инвалидов с нарушением слуха к спортивно-массовым мероприятиям, а также укреплению их здоровья. Я надеюсь, что им понравится и будем ежегодно проводить такое мероприятие. Каманды з прадпрыемстваў Магілёўскага МИТИС, Універсал Бабруйска, сталічнага Віток спаборнічалі ў розных відах спорту. Гульня ў дартс, стрэльбы з пневматычнага пісталету, а самае цікавае – гэта сляпы валейбол, калі ўдзельнікі не бачаць адзін аднаго, але павінны ўключыць інтуіцыю, паклікаць на дапамогу ўдачу, каб добра адбіваць мячы. Мы приехали встретиться с друзьями, посоревноваться, показаться, кто сильный. Вообще, спорт это нас объединяет всегда. Поход в Саревы, турслет – это все очень здорово. Здоровый образ жизни никто не отменял. Спорт, конечно, главное, но самое главное – общение. Общение с друзьями, общение с людьми. Вот это жизнь радоваться, уважать друг друга. Это вот самое главное. Удзельнікі турзлёту жылі палатачным лагерам і не проста гатавалі ежу для сябе і сяброў, але таксама удзельнічалі у кулінарным конкурсе. Здесь добавлена тушенка, морковка, лук, капуста и картошка. Хорошо вам здесь? Очень хорошо. А людям с нарушением слуха? А людям прекрасно. Они приехали сюда побеждать, участвовать и, конечно, вкусно кушать. Но в наше время уже, слава богу, людям с нарушением слуха можно жить, творить, любить, создавать семьи, работать, трудиться и быть счастливыми. На прыгожым беразе Чыгірынскага вадасховішча цудоўнымі летнімі днямі на турзлёце падвялі вынікай спаборніцтваў. Але галоўнае – добры настрой для ўсіх. Ілона Іванова, Віталь Вопсеў, навіны рэгіёна.